Фінальныя абласныя спаборніцтвы «Скураны мяч» на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба прайшлі на мінулым тыдні ў нашым горадзе. Удзел у іх прымалі 12 каманд з розных куткоў нашай вобласці. Усе падрабязнасці далей. На працягу 3 дзён юнакі з малодшай і сярэдняй узроставых груп змагаліся за права прадстаўляць вобласць у рэспубліканскіх спаборніцтвах. Гэта хлапчукі з Мсціслаўля, Быхова, Хоцімска, Касцюковіча, Чавус, Бабруйска, Шклова, Магілёва і Глузка. Гульня ўдзельнікаў была даволі захапляльнай і напружанай. Ніхто не хацеў саступаць месца пераможцу. Рабяты паказалі сапраўдную волю да перамогі, згуртаванасць і самааддачу. У нас участвуют две возрастные группы. Это мальчики 2014-2015 годов рождения и мальчики 2013-2012 годов рождения. Всего в каждой группе по 6 команд. Играют они по круговой системе. Па выніках спаборніцтваў у малодшай узроставай групе пераможцам стала каманда з Бабруйска. Другое, трэцяе месцы занялі каманды з Быхова і Магілёва адпаведна. У сярэдняй групе першае месца заняла наша шклоўская команда, другое – город Бобруйск и третье место – Глузк. Мы играем в пасы и забиваем красивые голы. Ты уже забивал? Да. А кем ты в команде? Я играю на позиции нападающей. Для меня эти соревнования может показать игру. Наша команда играет хорошо. Нагадаем, што пераможцы будуць адстойваць гонар Магілёўскай вобласці ў фінале рэспубліканскіх спаборніцтваў, які пройдзе ў Мінску ў верасні.